Першая кніга цароў, раздзел 4. І было слово Самуэля да ўсяго Ізраэля. І сталася ў тыя дні, што прыйшлі філістынцы ваяваць. І выйшаў Ізраэль на бой з філістынцамі і расклаўся лагерам каля Абен-Эзера. Філістынцы ж прыйшлі ў Афек і выстраіліся ў баявым парадку супраць Ізраэля. Калі ж пачаўся бой, ізраэльцы сталі адступаць перад філістынцамі, і загінула ў тым баі на палях каля 4000 ваяроў. І вярнуўся народ у лагер, і старэйшыны Ізраэля казалі: «Чаму ударыў сёння нас Господ перад філістынцамі? Давайце прынясём у село каўчэг запавету Господа, і хай прабывае сярод нас, каб ратаваў ён нас ад рук ворагаў нашых». Дык паслаў народ у село, і прынеслі адтуль каўчэг запавету Господа магуццяў, які сядзеў на херубінах. Пры каўчэгу запавету Бога былі два сыны Гелі – Хофні і Пінхас. І калі прыбыў каўчэг запавету Господа ў лагер, загаманіў увесь Ізраэль вялікім гоманам, і задрыжала зямля. І гук крыку пачулі філістынцы і пыталіся: «Што гэта за гук крыку вялікага ў лагеры гебраяў?» І даведаліся, што каўчэг Господа прыбыў у лагер. І перапалохаліся філістынцы, кажучы: «Прыбыў Бог у лагер!» І загаманілі ад страху, кажучы: «Гора нам, бо не было такой радасці ні ўчора, ні заўчора. Гора нам! Хто нас уратуе ад рукі гэтых узвышніх багоў? Гэта тыя самыя багі, якія ўдарылі Егіпет усякай плягай у пустыні. Умацуйцеся і будзьце мужнымі, філістынцы, каб не служылі вы гебраям, як яны служылі вам. Будзьце мужчынамі і ваюйце». І ваявалі філістынцы, і перамаглі Ізраэль, і кожны ўцёк у сваю палатку. І сталася кара гэтая надта вялікая, і ў Ізраэля палегла 30 000 пяхоты. І каўчэг Божы быў узяты, і два сыны Гелі, Хофні і Пінхас, памерлі забітыя. А адзін баньямінец, што ўцёк з бою, дабраўся ў село ў той дзень у раздзёртым адзенні і з абсыпанай пылам галавою. Калі ён прыбег, Гелі сядзеў на крэсле каля брамы, гледзячы на дарогу, бо трывожылася сэрца яго дзеля каўчэга Божага. Чалавек жа той, што прыйшоў, паведаміў гораду, і ўвесь горад загаласіў. І пачуў Гелі гук крыку і спытаўся: «Што азначае гармідар гэты?» А той чалавек паспяшаўся і прыйшоў, і паведаміў Гелі. А Гелі меў 98 гадоў, і вочы яго аслабелі, і ён не мог бачыць. І ён сказаў Гелі: «Я той, што прыбыў з месца бою, і я той, што вырваўся сёння з баявога строю». Ён яму сказаў: «Што сталася, сын мой?» Адказваючы ж той, хто паведамляў, сказаў: «Ізраільцы ўцяклі перад філістынцамі, і вялікая пагібель сталася ў народзе. Акрамя таго, і абодва сыны твае памерлі, Хофні і Пінхас, і каўчэг Божы узяты». І калі сказаў пра каўчэг Божы, Гелі зваліўся з крэсла назад каля брамы і, зламаўшы сабе карак, памёр, бо ён быў чалавек стары і цяжкі. Ён судзіў Ізраэль 40 гадоў. А яго нявестка, жонка Пінхаса, была цяжарнай і мела хутка радзіць. І калі даведалася, што каўчэг Божы ўзяты, і што яе свёкар і яе муж памерлі, скурчылася і нарадзіла, бо прыйшлі на яе родавыя болі. І калі канала, казалі ёй жанчыны, якія стаялі вакол яе: «Не бойся, ты нарадзіла сына». Яна не адказала ім, а не звярнула на іх увагі. І назвала хлапчаня Іхабод, кажучы: «Адышла слава ад Ізраэля з прычыны ўзяцця каўчэга Божага, і з-за свёкра свайго, і з-за мужа свайго». І сказала: «Адышла слава ад Ізраэля, бо ўзяты каўчэг Божы».